Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 9 кастрычніка. І гэтым разам у праграме мы раскажам пра рэспубліканскі фестываль нацыянальнай драматургіі імя Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча, здзейснім відэаэкскурсію па музеі мадам Цюсо ў Дэлі, пазнаёмімся з анонсамі праектаў тэлеканала Беларусь-3 і даведаемся пра планы рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі на 26-й тэатральны сезон. І гэта далёка не ўсе культурныя падзеі дня. Пачнем з анонса. Рэспубліканскі фестываль нацыянальнай драматургіі імя Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча пройдзе з 17 па 22 лістапада ў Бабруйску. Удзел у форуме прымуць як асобныя беларускія выканаўцы, так і прафесійныя тэатральныя калектывы. Рэпертуарная афіша будзе фарміравацца з лепшых спектакляў бягучага тэатральнага сезона, пастаўленых па творах беларускіх драматургаў у конкурсных праграмах «Спектакль тэатра драмы» і «Эксперымент». У пазаконкурснай праграме плануецца ўдзел вулічных тэатраў. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. Музыканты перамясціліся з аркестравай ямы на вялікую сцэну тэатра оперы і балета. Трупа разагравае мышцы, балерына расцягваецца наўпрост побач з пультам асістэнта рэжысёра. Фракі і бабачкі – чароўныя пачкі з дыадэмамі. Уся гэтая падрыхтоўка прысвечана двум важным святам – сусветнаму дню музыкі і дню балета. Кожны год тэатр рыхтуе выключную праграму, але гэты вечар сапраўды асобны. Балетнай часткай кіруе Мікалай Калятка, за дырыжорскім пультам музычнай маэстра Віктор Пласкіна. Музыка вышэй за ўсе словы, яна нясе прыгажосць, сілу, зачараванне, але галоўнае, яна падымае чалавека, яго душу на іншы духоўны ўзровень. І свята невыпадкова адкрываецца 5-й сімфоніяй Людвіга ван Бетховена, палатном колоссального моцу. Бетховен – это отец симфонии. Если мы говорим о симфонии, если мы хотим самое значительное, то это Бетховен. Симфония довольно-таки сложная. Почему? Потому что она очень известная. А всегда то, что известное, всегда оно сложное. Поэтому будем представлять на суд зрителей и слушателей эту выдающуюся симфонию. Над балетнай часткай пануе «Карсар», пастаноўка, якой тэатр жыў апошні месяц. І ў гэты вечар гледачы ўбачылі эксклюзіўныя фрагменты спектакля яшчэ за тыдзень да прэм'еры. «27 кастрычніка дзяржаўны акадэмічны ансамбль танца Беларусі прадставіць вялікі сольны канцэрт у палацы мастацтва ў Бабруйска. За больш чым паўвекавы перыяд свайго існавання калектыў стаў неад'емнай часткай нацыянальнай культуры краіны. Кожнае яго выступленне – гэта новае прачытанне традыцыйнага беларускага фальклору. У праграме запланаваны лепшыя танцавальныя творы ансамбля, беларускія народныя песні ў выкананні лаўрэата нацыянальных конкурсаў Валянціны Альшанскай і арыгінальныя музычныя нумары ў выкананні салістаў аркестра. Праект «Майстры і куміры» працягвае цыкл праграм, якія знаёмяць гледачоў з таямніцамі фондаў Белтэлерадыёкампаніі. Чарговы выпуск аўтары падрыхтавалі да юбілею аднаго з самых папулярных і арыгінальных сучасных беларускіх паэтаў Леаніда Дранько-Майсюка. Яго вершы уводзяць чытача ў свет прыгажосці і гармоніі. Яны прасякнуты вытанчанымі музычнымі інтанацыямі. Нездарма на яго словы напісана звыш 40 песень. На чарзе цікавы анонс для ўсіх прыхільнікаў моды. З 24 па 29 кастрычніка ў беларускай публікі зноў ёсць магчымасць пазнаёміцца з моднымі трэндамі наступнага сезона ад вядучых дызайнераў з Беларусі і замежжа падчас міжнароднага праекта «Беларусь Fashion Week». Кожны паказ беларускага тыдня моды вось ужо колькі гадоў збірае мноства гледачоў, мадэльераў-пачаткоўцаў і опытных канструктараў адзення, прафесійных крытыкаў моды і публічных асоб з розных сфер. Акрамя дэманстрацыі новых калекцый гледачоў і удзельнікаў чакаюць прэс-канферэнцыі, адукацыйны форум, прэзентацыі, вечарыны і іншыя мерапрыемствы. Да таго ж, у рамках самай моднай імпрэзы краіны 29 кастрычніка пройдуць дзіцячыя паказы Kids and Fashion Days. Далей звернемся да праграмы міжнароднага форуму тэатральнага мастацтва «Тэарт», які гэтымі днямі працягваецца ў Мінску. Заўтра ў міжнароднай праграме «Тэарт» публіку чакае пастаноўка Владзіміра Панкова «Дэман» па матывах аднайменнай паэмы і аповесці героя нашага часу Міхаіла Лермантава. Рэжысёр, уладальнік залатой маскі і стваральнік творчага аб'яднання «Саунд-драма». Паставіў Дэмана ў дзяржаўным нацыянальным рускім тэатры драмы імя Чынгіза Айтматава, злучыўшы ў ім этнічную музыку, рытуальныя танцы і пластычныя кампазіцыі на фоне романтычнай паэзіі Лермантава.
А зараз у праграме накіруемся ў міжнародную вандроўку ў Індыю. Музей мадам Цусо ў Дэлі нядаўна прадставіў новы твор, васковую фігуру зоркі Балівуда Мадхубалы. Індыйская акторка знялася амаль у 70 фільмах у сярэдзіне мінулага стагоддзя. Яе параўноўвалі з Мэрылін Монро. Мадхубала і Монро здымаліся прыкладна ў адзін час у сярэдзіне мінулага стагоддзя. Індыйская кінаактрыса, гэтак жа як і амерыканская, памерла рана ў 36 гадоў, але назаўсёды засталася зоркай кінематографа. Цяпер вянеру Балівуда увекавечылі ў воску. Супрацоўнікі музея успомнілі аб маёй сястры, нягледзячы на тое, што прайшло 48 гадоў пасля яе смерці, і аказалі ёй такую павагу. Гэта цудоўнае, хвалюючае тварэнне, яно не падобна на васковую скульптуру. Сапраўднае імя Мадхубалы Мумтаз Бегум Джахан Дехлави. Сцэнічны псеўданім перакладаецца як «чысты мёд». Актрыса пачала здымацца ў 9гадовым узросце, а ўжо ў 14 іграла ў фільме «Блакітны лотас» з Радж Капурам. Адна з самых знакамітых роляў – танцорка Анаркалі ў кінастужцы «Вялікі Магол». Яе касцюм упрыгожвае васковую фігуру Мадхубалы. Дарэчы, за сваё нядоўгае, але яркае жыццё актрыса паспела зняцца амаль у 70 фільмах. Найбольш паспяховыя ролі ў кінастужках «Асабняк», «Містер энд міссіс 55» і «Чорныя воды». Заўтра ў серыі «Вялікія мастакі» мы прапануем вам знаёмства з французскім жывапісцам, графікам і скульптарам, адным з вядучых прадстаўнікоў імпрэсіянізму Эдгарам Дега. Мастак валодаў унікальнай здольнасцю адлюстроўваць сваіх персанажаў у руху. Ён выкарыстоўваў розныя фарбы, але ж аддаваў перавагу пастэлі. Эдгар Дега заўтра ў праграме «Вялікія мастакі» ў 12:20 на Беларусь-3. Некоторые критики бурно отреагировали, увидев купальщиц в первый раз. Они интерпретировали их как социальное утверждение, обвинив Дега в женоненавистничестве. Свята класічнай музыкі «Тызенхаус» заўтра адбудзецца ў Гродні. Гэта ўжо 4-й фестываль, які арганізуе ў родным горадзе піяніст Кірыл Кідук. Кожны раз ён запрашае новых і цікавых выканаўцаў, якіх часцей можна пачуць у самых прэстыжных канцэртных залах свету. Сёлета ў музычных вечарах прымаюць удзел расійскі кларнетыст Артур Назіулін, мінскі маладзёжны камерны аркестр і, уласна, сам Кірыл Кідук. Заўтра ў выкананні музыкантаў на сцэне Гродзенскага драматычнага тэатра прагучаць творы Гайдена, Масне, Монці, Гурэцкага, Пяцолы і іншых. Вялікі тэатр Беларусі заўтра прадстаўляе «Травіату» латвійскага рэжысёра Андрейса Жагарса. Для тэатра гэта ўжо 6-я пастаноўка легендарнай оперы Джузеппе Верді, а для рэжысёра 3-я. Оперы Жагарса не першы год з поспехам ідуць у Рызе і Тель-Авіве. На мінскай сцэне ў «Травіяце» гледачы ўбачаць сваіх сучаснікаў. Дзеянне пастаноўкі перанесена ў Парыж 21 стагоддзя. Адпаведна, зменіцца і хвароба галоўнай гераіні Віялеты. У наш час медыцына лёгка спраўляецца з сухотамі, але вось анкалогія дагэтуль перапыняе жыцці, у тым ліку маладых і прыгожых людзей. Тэма музыкі заяўлена асноўнай у кастрычніку на Беларусь-3. Заўтра ў чарговым выпуску праекта «Яны спявалі за радзіму» прапануем даведацца пра гісторыю стварэння аўтараў першых выканаўцаў песні «Сіні платочак». Гэта сумесны праект белтэлерадыёкампаніі дзіцячага хору Рэспубліканскай гімназіі каледжа пры Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі пра песні вайны, праз якія можна зразумець, чым жылі і што адчувалі людзі ваеннага часу. Яны спявалі за радзіму заўтра ў 16:10 і 21:05 на Беларусь-3. Это те песни, которые помогали нашим родным людям пережить вот эти страшные дни. Поэтому их надо петь, их надо передавать из поколения в поколение и рассказывать, что это такое. З сярэдзіны верасня і да канца лістапада ў Беларусі праходзіць ужо 5-й па ліку фестываль «Японская восень» у Беларусі. На працягу 3 месяцаў у жыхароў і гасцей краіны ёсць магчымасць пазнаёміцца як з традыцыйнай, так і з сучаснай японскай культурай. Напрыклад, наведаць майстар-класы па экібані і хайку, жывапісу тушу і каліграфіі, схадзіць на спектакль паводле японскай п'есы, паслухаць лекцыі пра тэатр постмадэрну ці атрымаць асалоду ад паказальных матчаў па шахматах.
Акрамя таго, у праграме японскай восені ў Беларусі публіку чакаюць традыцыйныя чайныя цырымоніі, канцэрты японскай музыкі і прагляды японскага кіно, майстар-класы па арыгамі, айкідо і японскай каліграфіі. Далей звернемся да адметнай выставы. У палацы мастацтва ў Мінску распачаўся ўжо знаёмы публіцы арт-праект «Восеньскі салон». Па задумцы арганізатараў, гэтае маштабнае мерапрыемства ўзнаўляе атмасферу легендарных парыжскіх салонаў пачатку мінулага стагоддзя. Сёлета ў праекце прымаюць удзел 200 мастакоў розных жанраў, а ў экспазіцыі размясцілася каля 500 работ. Але ж восеньскі салон – гэта не толькі экспазіцыя. Асноўнай мэтай праекта з'яўляецца фарміраванне так званага арт-рынку Беларусі. Таму ўсе прадстаўленыя на выставе творы наведвальнікам можна будзе набыць. У музеі Лошыцкая сядзіба да сярэдзіны кастрычніка працуе выстава разам з Мінскам, прысвечаная 950-годдзю нашай сталіцы. У экспазіцыі прадстаўлены тэкстыльныя кампазіцыі розных тэматык, навеяных Мінскам і традыцыямі нацыянальнай культуры Беларусі. Усе творы выкананыя вядучымі мастакамі беларускага мастацкага тэкстылю. Дарэчы, удзельнікі выставы сёлета таксама адзначаюць свой юбілей – 30-годдзе секцыі «Мастацкі тэкстыль» Беларускага саюза мастакоў. Іх творы ўпрыгожваюць інтэр'еры Вялікага тэатра оперы і балета, палацаў Рэспублікі і Незалежнасці, нацыянальнай бібліятэкі, а таксама знаходзяцца ў калекцыях мастацкіх музеяў горада, паспяхова экспануюцца на яго выставачных пляцоўках. І яшчэ новы тэатральны сезон у Мінску толькі распачаўся. У кагосьці прэм'ера ўжо гатовая, а хтосьці да яе толькі прыглядаецца. Тэатр беларускай драматургіі не стамляецца паражаць гледача незвычайнымі, часам эксперыментальнымі спектаклямі. Больш падрабязней пра тэатральныя задумкі, а таксама пра планы РТБД на 26-й тэатральны сезон у нашай наступнай размове. Владимир Михайлович, дзень добры. Гэты год для тэатра беларускай драматургіі выдаўся вельмі насычаным. Гастролі, шмат фестываляў, прэм'еры. Як РТБД вытрымлівае гэткі рытм? Для тэатра гэта вельмі добра. Акторам, рэжысёрам заўсёды патрэбны новыя эмоцыі, новыя сустрэчы. У нас цікавае жыццё і не проста так хэштэг на сапраўдныя эмоцыі. Дарэчы, калейдаскоп пільна сачыў за ўсімі падзеямі, але ж якія з іх асобна хочацца адзначыць менавіта вам? Мне падаецца, што, па-першае, вы адзначыце ўдзел тэатра ў авіньёнскім фестывалі. Не. Гэта 25-годдзе тэатра, таму што гэта вынік шматгадовай працы. Мы захавалі той накірунак, які закладвалі калісьці стваральнікі РТБД. Мы працягваем працаваць з беларускімі драматургамі. Мы з'яўляемся стваральнікамі нацыянальнага прадукта, таму што, калі казаць пра п'есы, у нас все сваё. Нараджаецца п'еса вось тут, праходзіць чыткі, потым праходзіць пастаноўка на вялікай сцэне, потым праходзіць іспыт часам і іспыт фестывалямі. І, акрамя таго, мы займаемся папулярызацыяй беларускай драматургіі, развіццём яе, робім шмат лабараторый, фестывалю, і у нас все спектаклі у рэпертуары на беларускай мове. Калі прапануецца тая ці іншая п'еса, што вызначае канчатковы выбар? Мы хочам ведаць, навошта мы гэта робім. Гэта каб здзівіць гледача, ці мы хочам паказаць гэта на фестывалях за мяжой, ці гэта п'еса, ці рэжысёр зможа даць нейкі новы імпульс трупе, наколькі цікавы матэрыял будзе і для каго гэты матэрыял. Ведаю, што хутка адбудуцца гастролі тэатра ў Польшчы, пасля ў Грузіі. Што будзеце паказваць? Мы плануем дзённік паэта паказаць. Думаю, што чарнобыльская малітва яшчэ будзе добра пастаўлена ў іншых краінах. Таксама п'еса «Пелікан», тая ж кар'ера доктара Рауса. Мне здаецца, што новы спектакль «Бетон» таксама можна добра прадставіць замежнаму гледачу. Акрамя таго, мы вялі перамовы з новым тэатрам из Лодзі, каб стварыць беларускую польскую п'есу, прысвяціць такой тэме, якая будзе зразумела і ў Польшчы, і ў Беларусі. Я лічу, што гэта праца для нашага тэатра, таму што мы тэатр, які ствараўся і для развіцця, і для эксперыментаў. І, канешне ж, хочацца ведаць пра бліжэйшыя прэм'еры тэатра. Зараз рыхтуецца спектакль, які ставіць Александр Гарцуев. Гэта будзе такая незвычайная камедыя нямецкага аўтара. Пакуль яшчэ назва не адзначана. Мы плануем прадставіць 2 спектакля сучасных беларускіх аўтараў. Цікавы спектакль па п'есе Андрэя Іванова «З вучылішча». Акрамя таго, рэжысёр
Ольга Саратокіна прадставіць спектакль «Moscow Dreaming», п'еса Віктора Каралёва. Дзякуй вам вялікі і да сустрэчы на спектаклях у РТБД. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.